Учениця друковий В клас Державної установи едукації середня школа номер 34 города Буйська. Пропоную вашій увазі уривок з вірша Владимира Дубуньки «Судовная знаходка». Не высоко и не низко, недалеко и не близко. Отбылася цея гэта у пачатку самого лета. Летний день такі прыгожы, хто ў хаце сядзець можа? Дзеці ўсе на панадворку, іх веселые гаворкі, смех и песни, шумный вокал улятаюць под облокі. Паспявалі, падурэлі, пагулялі, пасядзелі. Але ў вёсцы ўсё знаёма, пойдзем, хлопча, лепш на Кромань. Кромань – возера лясное, а прыгожае якое. Я спрачацца не бяруся, шмат азёр на Беларусі, але лепшае, чым Кромань, мне па праўдзе невядома. Як сказалі, так зрабілі, узняліся, як на крылле, і пайшлі лясной дарожкай іхнія ўмыслівыя ножкі. Мур пачуў знаёмы гоман, у бары яны як дома. Ідучы, спаткалі зайца, пачалі за зайцам гнацца, ды здаўнаць яго не вельмі, ён уцёк адразу ў ельнік. Мільганула і вавёрка, ушчыналі з ей гаворку, і прасілі, і гукалі, і махалі ей рукамі, а яна сидзіць на месцы і нібы з хлапцом смяецца. Дзяцел толькі глянуў скоса, адляцеў за пару сосен і пачаў тук-тук нанова. Вось і вся его размова. Так до озера и вышли, а на озере затишно. Распранаючись от сходу, хлопцы все полезли в воду. Полетели в небо пырски у золотым промене блискать. Хлопцы все на парагонке, кто винтом, кто на сажонке, кто на дно нырцуе з маху ровно с рыбками без страху. А вода, як шкло празрыста, у ей побачиш ты ўсё чыста. У ей каменьчык нават кожны, у глыбні